Давайте паглядзім на схеме, як працуе размеркаванне гэтых сродкаў. Калі вылучаныя гэтыя 30 мільёнаў кожны год, потым праводзяцца конкурсы. Спачатку гэтыя грошы перадаюцца імплементарам, якія рэалізоўваюць па тых ці іншых напрамках. І на нейкія пэўныя праграмы. Ёсць праграма падтрымкі медыяў, ёсць праграма падтрымкі культуры. У Еўрапейскага Саюза ёсць свае партнёры. Як правіла, яны не беларускія. І калі Еўрасаюз вызначыў імплементараў, рэалізатараў гэтай дапамогі, то яны праводзяць конкурсы ўжо сярод беларускіх арганізацыяў, розных ініцыятываў, а іх сотні, нават некалькі тысяч, ад самых маленькіх, дзе можа быць 1-2 чалавекі, да вельмі буйных, дзе працуюць па 100, 120, 150 чалавек. Гэтыя конкурсы, яны празрыстыя. У іх могуць браць удзел самыя розныя ініцыятывы, і тыя, якія працуюць унутры краіны, і тыя, якія працуюць у выгнанні. У конкурсах могуць браць удзел і не беларускія арганізацыі. І вельмі шмат рэалізатараў, атрымальнікаў гэтай дапамогі, гэта не беларускія ініцыятывы, але якія працуюць па Беларусі.